Махнаты сябар Александра Лукашэнкі пражывае сваё кароткае жыццё лепш за многіх беларусаў. За бяспеку умкі адказваюць прэзідэнцкія телаахоўнікі, а нягіглы піар і адсутнасць пачуцця меры ператварылі шпіца ў хадзячы мем. У нашым новым сюжэце мы раскажам, калі і адкуль узяўся самы ўплывовы сабака Беларусі, як яго называюць у кулуарах, што ўваходзіць у райдар умкі, а таксама што агульнага ў шпіца і Мікалая Лукашэнкі. У красавіку 2020 года увесь свет быў закрыты праз пандэмію, але толькі не Беларусь. Тут святкавалі Вялікдзень, рыхтаваліся да юбілейнага парада перамогі і ладзілі суботнік. У апошнім традыцыйна узяў удзел і Лукашенка. У акружэнні удзельніцкага новага батальёна і сябра Сергея Цяцерына ён саджаў дрэвы ў Петрыкаўскім раёне. Але найбольш увагі СМІ тады надалі беламу шпіцу, які то бегаў вакол, то сядзеў у кошыку Лукашэнкі. Ягоная прэс-служба ў тэлеграм-канале «Пул першага», які тады толькі набіраў абароты, спачатку апублікавала відэа з удзелам сабакі, і толькі пасля, як яго гаспадар абмяркоўвае з мільярдэрам Міхаілам Гуцырыевым набыццё апаратаў камп'ютарнай тамаграфіі для дыагностыкі пнеўманіі. Миша, больше ничего не надо. Приедешь, поговорим потом. Добре, ну пока. Увогуле, Лукашенка заўсёды быў вядомы як аматар жывёлаў. У сваёй рэзідэнцыі ён зладзіў нешта кшталту фермы, дзе трымаў коней, кароў, курэй і нават страусаў. Вядома, у яго жылі і каты з сабакамі, але яны вельмі эпізадычна выкарыстоўваліся для палітычнага піару. На самом деле президент фанат природы. И друзья, мы сейчас видим эксклюзивную фотографию, которую раньше никто не показывал. Наталья Николаевна, расскажите, когда был сделан этот снимок, при каких обстоятельствах? Это очень мило. Ну, посмотрите, друзья. Але ў 2020-м супалі дзве падзеі – каранавірус і набліжэнне чарговых выбараў. І камусьці падалося дарэчным зрабіць са шпіца зорку, каб паказаць, што Лукашенка не толькі раіць беларусам лячыць смяротную хваробу трактарам і хакеем, але таксама можа кагосьці любіць і пра кагосьці клапаціцца. За хороший труд тебе полагается пока половину, потому что ты сидел в корыце. Хутчэй за ўсё, аўтарам гэтай ідэі быў сам Лукашенка, бо такі трук ужо аднойчы атрымаўся. У канцы нулявых падобным чынам на публіцы з'явіўся ягоны малодшы сын Мікалай. Прычым ёсць цікавая дэталь. Прэзентацыі і умкі і сына пачыналіся аднолькава, з суботнікаў. Але на гэтым супадзенні не заканчваліся, і малодшага сына і гадаванца Лукашенка называў аднолькава – малыш. Ну, давай, смотри. Малыш, смотри. Внимание. Але часы змяніліся. У 20-м годзе народ быў раздражнёны тым, што ўлады кінулі яго сам-насам у барацьбе з небяспечным і невядомым вірусам. Таму кадры вясёлага Лукашэнкі ў абдымках з сабакам яшчэ больш раззлавалі і расчаравалі людзей. Невядома, ці зразумелі гэта піяршчыкі Лукашэнкі, але ж да выбараў шпіца публічна паказалі толькі аднойчы. Прычым якраз з таго допіса ў пулі першага стала вядома, што шпіца завуць умкам, як героя савецкага мультфільма. У наступны раз умка з'явіўся толькі ў студзені 2021 года. Тады ў Лукашэнкі ўжо не было неабходнасці прытрымлівацца нейкіх правіл прыстойнасці. Захад ад яго адвярнуўся, а народу, які яго разлюбіў, ён адпомсціў рэпрэсіямі. Частка інтэрв'ю расійскай журналістцы Наіле Аскерзаде была запісаная ў Александрыі. Спачатку гаспадар папрасіў забраць шпіца з пакою, але пасля асабіста паставіў сабаку на стол. Может, пустите? Ай ты, малыш, тебя не пускали, да? Ну ладно, иди к Коле. Николай, вы не обижаетесь, когда вас так отец называет? Нет, не обижаюсь, я привык уже. Але ж беларуская прапаганда кадры з умкам на стале гледачу не паказала. Пасаромілася нават Наталья Эйсман. У пул першага пайшла фатаграфія, на якой жывёлы не было відаць. Але пасля, падобна, прэс-сакратарка атрымала на арэхі. І кадры інтэрв'ю, дзе ёсць шпіц на стале, у лукашэнкаўскім тэлеграм-канале ўсё ж з'явіліся. Ужо на вадохрышча Лукашенка спачатку змусіў свайго сабаку ў смешных туфельках бегаць за дровамі, а затым з'явіўся вось такі сюррэалістычны ролік.
Напрыканцы свята беларусам показалі, як Лукашенко у дзіўнай кашулі пад браханне свайго сабакі акунаецца ў купель. Малыш, сидеть, сидеть, сидеть. Сидеть. Сиди, сиди, Зай. Да, да. Пасля гэтага пачалася і палітычная кар'ера шпіца Лукашэнкі. Вось ён прымае ў адной рэзідэнцыі былога прэзідэнта Малдовы Ігара Дадона, а тут глядзіць канцэрт славянскага базара ў віп-ложы. У верасні ж Умка прыехаў на вайсковыя вучэнні. І ў гэтым яшчэ адно супадзенне з лёсам Мікалая Лукашэнкі. У 2009 годзе бацька ўзяў 5гадовага сына на палігон. Тады яму яшчэ падарылі залаты пісталет. Праз 12 гадоў малы пасталеў, і Мікалая замянілі на пухнатага сабаку. Гэта стала тычыцца і замежных паездак. У Душанбе Умка займаўся любімай справай, ляжаў на стале, а ва Ўладзівастоку глядзеў прадстаўленне ў акіянарыуме. У верасні ж 22 года інтэрнэт асмяшыла фота з Самарканда, дзе ў тыя дні праходзіў саміт час. На кадры лукашэнкаўская світа. Асабістая доктарка Святлана Канашенка, набліжаны бізнесмен Сергей Цяцерын, але ў цэнтры ўвагі не Лукашенка, а ягоны шпіц, прычым у спецыяльнай колясачцы падобнай да дзіцячай. Здаецца, што менавіта Канашенка даручылі прыглядаць за сабакам і усяляк яго забаўляць, калі гаспадар заняты. Ну прям вообще походила без него никуда. И на хоккей, помню, в Петербурге. Ну, это да, член семьи. Перад Новым годам доктарка разам з Умкам была ў вялікім тэатры ў Маскве, дзе ў царскай ложы яны глядзелі Шаўкунчыка. І гэтае фота таксама выклікалі абурэнне ў інтэрнэце, бо справа ў тым, што звычайнаму смяротнаму ў тэатр сабакам нельга. Але вядома, шпіцу Лукашэнкі дазволена калі не ўсё, то многае. Дарэчы, крыху пра дазволенае. У вернага спадарожніка кіраўніка Беларусі нават ёсць свой райдар. Як пісалі расійскія журналісты, Умка на дух не пераносіць катоў, таму усе памяшканні, дзе бывае галоўны сабака краіны, зачышчаюць ад жывёл з вусамі. Праўда, што маецца на ўвазе пад гэтай зачысткай, не да канца зразумела. Шпіц бываў у Арабскіх Эміратах, дзе выпіваў з Лукашэнкам і Цяцерыным, а таксама на вадаспадзе Вікторыя ў Зімбабве. Амаль паўсюль, дзе яшчэ прымаюць ягонага гаспадара, той бярэ свайго гадаванца. Часам сабака падарожнічае ў траіх, разам з Лукашэнкам старэйшым і Мікалаем, а бывае, што яны мяняюцца месцамі з малодшым сынам. У чэрвені ў Манголіі бацьку суправаджаў Мікалай, але пасля той паляцеў у Іркуцк і ў паездцы па Байкале кампанію Лукашэнку складаў ужо выключна верны Умка. Але замежныя паездкі ў Лукашэнкі здараюцца не так часта. Чым жа тады займаецца гадаванец у Беларусі? Ды ў прынцыпе тым жа, чым і ягоны гаспадар. Хакеем, зборам кавуноў і інспекцыяй кароўнікаў. Аднойчы ў Аршанскім раёне Умку частавалі малаком разам з чыноўнікамі. Хорошая, да. Так, Семенович, малышу. Хорошо. Собака у меня молоко не очень, а это пьет. Да, на ферму приходим, наливаем, ну пьет. Пасля гаспадар паспрабаваў пазнаёміць свайго сабаку з каровамі, але аказалася, што тыя яму падабаюцца прыкладна так жа, як і каты, то бок аніяк. Што тычыцца спорту, то кожны хакейны матч Лукашэнкі Умка глядзіць з трыбун, а пасля бегае за ім па лёдзе. Таксама сабака быў заўважны на лыжні, проста 1 у 1, як было ў дзяцінстве Мікалая Лукашэнкі. Шпіц стаў ахвярай адсутнасці пачуцця меры ў свайго гаспадара і адсутнасці густу ў яго прэс-сакратаркі Наталі Эйсман. Яна прысвяціла Умку нават мерч. На адным з прынтоў размясцілі задняе месца гадаванца і фразу «Падавіцеся вы гэтымі санкцыямі». Такія світшоты у якасці падарунка атрымалі галоўныя персанажы лукашэнкаўскай прапаганды, якіх за хлусню паўключалі ў заходнія чорныя спісы. Летом 2022 года сабаку зноў паказалі ляжачым на стале. На гэты раз у коле навукоўцаў і чыноўнікаў узроўню кіраўнікоў абласцей. Прычым увесь стол у той час быў застаўлены ежай. Лукашэнкаўцам трэба было дэманстраваць задавальненне ад шчодрага прыёму і пачастункаў. А на свяце ў Александрыі шпіц аблаяў расійскую спявачку Алену Ваенгу. К тебе это тоже относится. Мой хороший, не надо меня лаять, потому что я лаять могу сильней. Угомонись. Ну ты белый и пушистый, хорошо.
Паціху пра шпіца як пра сапраўдную знакамітасць пачалі з'яўляцца рознага роду фэйкі і чуткі. Так, напрыклад, у 2021 годзе хадзілі размовы, што падчас чарговых вучэнняў Умку загрызла вайсковая аўчарка, але ў выніку гэтая гісторыя аказалася прыдумкай. Акрамя таго, лукашэнкаўскага шпіца не мог не напаткаць культ асобы. Некалькі месяцаў таму на Беларусь калій прэзентавалі айчынны камбайн для здабычы калійнай руды. Пасля сыходу нямецкіх партнёраў такое абсталяванне загадаў стварыць асабіста Лукашенка, і па выніку атрымаўся камбайн з назвай Умка 550, узровень лакалізацыі у якім нібыта дасягае 80%. З улікам таго, што кіраўнік Беларусь калія Іван Галаваты на апошніх выбарах быў даверанай асобай Лукашэнкі, можна быць упэўненым, што назва была абраная зусім не выпадкова. А гэтай вясною Лукашенко ў вайсковай форме прыязджаў у Ашмянскі раён, каб паназіраць за праверкай баявой гатоўнасці войскаў, якія абараняюць мяжу з Літвой. І чарговым мемам сталі кадры, на якіх беларускі генерал Александр Навуменко справаздачыцца перад Умкам, ну і галоўнакамандуючым. Мы расслабляться не должны. Мы уверены, что если мы где-то успокоимся, они на нас нападут, это абсолютно точно. Но мы-то туда не собираемся идти. Совершенно нет, товарищ президент. Ну, чтобы мы упрощенно к этому не относились, мы должны точно знать, чего они хотят. Гэта нарадзіла хвалю мемаў. Шпіца сталі называць не інакш як генералам і камандуючым лева-заходнім флангам Ашмянскага фронту. З войскам было звязанае і наступнае з'яўленне Умкі на публіцы. Сумны шпіц быў сярод гледачоў парада ў Маскве 9 мая. Магчыма, такі настрой сабакі быў звязаны з тым, што яго разлучылі з гаспадаром. Усё ж які-ніякі пратакол Лукашенка часам вымушаны выконваць. Таму жывёлу забаўлялі ўсё тыя ж Святлана Канашенка і памочнік Мікалай Латышонак. Тут, дарэчы, варта адзначыць, што ў набліжаных да Лукашэнкі ёсць сваё кодавае слова для сабакі іх начальніка. Самога Лукашэнку пафасна называюць першым, а вось Умку прыдумалі даволі банальную мянушку для ягонага статусу – беленькі. Гэта стала вядома са зліву тэлефоннай размовы высокапастаўленых чыноўнікаў з кіраўніцтва справамі Лукашэнкі і прадпрыемства Дыпсервіс, якое абслуговвае пасольствы і замежныя дэлегацыі. Надо корзинку на зерна купить такую, как мы уже покупали с вами, по-моему, в прошлом году или позапрошлом, помните, на пластиковая такая для перевозки животных. А для беленького? Да, да. Вот точно такую же. Что внутри по наполнению? Все то же повторяет то же самое. Один в один. Нягледзячы на насычанае на прыгоды жыццё, за кароткі час Умка, як і яго гаспадар, растаўсцеў і змяніўся ў выглядзе. Ветэрынары дапускаюць, што гэта адбылося праз тое, што шпіца кастрыравалі. Такая аперацыя запавольвае усе абменныя працэсы ў арганізме і змяншае сутачную патрэбу ў кілакалорыях. Але падобна, што сабаку працягнулі карміць так, як і раней, то бок яму даюць столькі, колькі ён просіць, а просяць падобнае да Умкі сабакі пакуль улазіць і ядуць, пакуль не званітуе. Адно з апошніх на сёння з'яўленняў Умкі ў публічнай прасторы здарылася ў канцы ліпеня, калі Лукашенка раптоўна паляцеў да Пуціна. Яны ўдваіх адправіліся на востраў Валаам, дзе знаходзіцца знакаміты праваслаўны манастыр. Расійская прапаганда тады апублікавала некалькі цікавых фота, на адным з якіх відаць, як без рэтушы выглядае Александр Лукашенка, а на другім у свіце разам са святарамі, ахоўнікамі і малодшым сынам быў заўважаны і Умка. Хаця звычайнаму верніку з сабакам на Валаам трапіць нельга. З'яўленне са шпіцам у 2020 годзе некаторыя аналітыкі назвалі прыкметай перажывання Лукашэнкам адзіноты. Маўляў, гэта адзіная істота, якой ён можа давяраць. І сапраўды, гэта здарылася ў момант, калі народ у ім расчараваўся і разлюбіў, і ў той жа самы час падрос і Мікалай, які стаў праз дарослыя справы ўсё радзей з'яўляцца побач з бацькам. У выніку Умка, як і Мікалай, стаў яшчэ адной ахвярай лукашэнкаўскай улады, ці дакладней нежаданне яе пазбаўляцца.